Думаю, менавіта пасля гэтага выпадку ува мне пасяліўся страх вышыні. Калі ў 2020 годзе пасля чарговых фальсіфікацый на выбарах вуліцы майго роднага горада напоўнілі сотні тысяч пратэстоўцаў, я, чалавек, які 20 гадоў у гнятлівай меншасці чакаў іх на пустых плошчах, быў, безумоўна, шчаслівы, але пазіраў на гэта з сумам, шэпчучы: занадта позна, занадта позна. Арышт і турма засталіся за плячыма. Але страх канваіруе цябе нават на адлегласці. Час ад часу штурхаючы ў спіну. Лёгка сказаць. Ну, допустим, а куды ляцець? Мне ляцець няма куды. Пачакайце вы з крыламі. Але каб не паддацца гэтай інерцыі, каб не ўцякаць вечна, трэба змяніць вектар. Павярнуць нечакана, выбраць наўздагад, сысці на хадзе, зламаць прамую. Нават калі ламаць, ты зусім не гатовы. Усё. Я ўжо не там. Але яшчэ і не тут. Але дзе? Пытаўся я ў сябе, блукаючы доўгімі, пустымі калідорамі былога кляштара. І зрок пачынае шукаць апазнавальныя знакі, нібы сістэма апазнавання свой-чужы, свой-чужы. На жаль, частка гэтых знакаў з'яўляецца ідэалагізаванымі. Я проста хачу паглядзець на гэтыя вобразы праз свой відашукальнік, свайго фотоапарата і паспрабаваць перакантэкстуалізаваць іх у сваёй свядомасці. Ва ўспамінах пра Освенцим Прыма Леві пісаў:
апошняе, што можна адабраць у чалавека, гэта яго імя. Чалавек са шчоткай замест вусаў і балаклавай замест сумлення сам адмаўляецца ад свайго імя. Ён прэтэндуе, каб замяніць чалавечнасць на сімвалічнасць, стаць назоўнікам, іконай гісторыі. У людзей, якія доўгі час пражылі пад дыктатурай, ёсць адна агульная ўласцівасць. Страта агульначалавечага слоўніка. Што такое адказнасць? Няўжо гэта зрабіў я? Няўжо сапраўды я? Адказнасць заўсёды няёмкая, заўсёды не па памеры. Там цягне, тут цісне. Значна прасцей прамаўчаць, адвесці вочы, праглынуць пярэчанне. Бо што можа быць больш небяспечным для грамадства, чым прабачэнне? Што можа быць больш пакутлівым за амнезію, дыягназу, які непазбежна асуджае на паўтарэнне тых жа самых маральна-этычных катастроф? Амнезія паўтору гадзіннікавай стрэлкі. Ад абеду і да заходу. Па квадраце сцюдзёнага, але неяк звыклага свайго двара строгага рэжыму. Для вяртання слоўніка з выразным размежаваннем добра і зла ад кожнага патрэбен учынак.